У нас у вёсцы, дзе бацька працаваў старшынёй калгаса, вот здарылася бяда як бы для нашай нават сям'і, таму што ў бацькі ў калхозе ўкралі 2 камбайны. Ну вот было новых, прывезлі, шук і нема. Ну тут прыехала міліцыя на бобіку, все з мігалкамі, туды-сюды к хаце пад'язджаюць, а дзед як пад тое гнаў самагонку у хлеве. Выходзіць шчаслівы, 3-літровік першака, тут міліцыя, мігалкі, маця. Все маці запрашаю ўсіх за стол, все ў хату, міліцыю, дзед, бацька. Пачынаюць весці протакол, якія камбайны, дзе стаялі, колькі каштавалі, ну гэтак далей. Разышоўся першы 3-літровік, маці паднесла яшчэ адзін. І, значыць, і так да 5 гадзін раніцы. І ўжо ў 5 гадзін раніцы было прынята рашэнне, што камбайнаў не было. Дед наш быў, ён такі жвавы мужичок, быў такі сын, кажа, рашай. Пытання да канца, на раніцу бацька ўзяў мяне, старэйшага брата, маці, і ў гэну самую новую ніву, і мы пераехалі ў Валожынскі раён да бацькавага сябра, ён стаў намеснікам, аграномам працаваў доўгі час. І, значыць, як дед сказаў, сын, каб не было ні камбайнаў, ні прадседателя тут у гэтым калхозе.